Вітаначки, мінський монтажний газ на сувязі. Сьогодні ваш любимий огляд усякої фігні, яку я набив. А набив я динамометричну отверточку ADEC. А докладней целый набор. Сама отверточка и великая колькость джалов. А ну і ще додаткова рукоятка. Але каб паглядзець, як яна працуе, трэба спачатку сабраць шчыт. Ну что, шчыт сабраў, цяпер будем тэставаць адвёртачку. Спачатку будем працягваць вінты аўтаматаў. Дзеля гэтага бяром адвёртачку і джала PZ SL. Уставляем бітку і выставляем неабходны нам момант. На чынтах гэта 2,0 ньютон на метр. Крутим, крутим, крутим. Ить, ить, ить. 2,0. И спробуем протягнуть. На яеках вытворца таксама не напісаў, з якім момантам заціскаць вінты, таму зацісну з такім жа, як і чынтоўскі ціснуў. Ну і час нулявых і земляных шынак. На жаль, на іх таксама няма ніякай маркіроўкі, з якой сілай іх заціскаць, але тут винт М4, а на М4 звычайна 1,2 ньютон на метр патрэбна. Таму мяняем джала на PZFL1 і выставляем момант на 1,2 ньютон метры. І пачынаем ціснуць. А на нулявой шыне тут чамусьці не PZFL, а звычайны PH. Таму мяняем джала на PH. Ну і застаецца працягнуць фіфы. На іх, дарэчы, момант пазначаны 1,2 ньютон на метры. Толькі шліц тут трэба SL. Ну і засталіся уводныя клемы. На іх, дарэчы, момант таксама пазначаны. Але справа ў тым, што у наборы ось у гэтай адвёрткі хексаў няма. Таму прыйдзецца круціць як звычайна. Простай отверткой
до хрусту. Ще одно там момент 12 ньютонов позначений. Затиснуць яе руками, ну вельмі складана, таму на всю моц кручу. Спадзяюся, все будзе добра. Ну ось і все. Зараз ваша любимая рубрика «Уябе ці не». Не уябала. Далее уключать не буду, там еще Сашка на версии працуе, тому пакуль так, поверьте на слово. Ось такі шчыточак атрымаўся. Калі вы зноў запытаецеся, ну чаму так шмат аўтаматаў? А я тут ні пры чым. Усё як у праекце. І нават пячатка ёсць. Таму да мяне пытання няма. Ад'ё. Вітаначкі.